У 955 годзе кіеўская княгіня Вольга прыняла хрысціянства ў Візантыі. Новую рэлігію, сімвалам якой быў збавіцель, яна распаўсюджвала па ўсёй дзяржаве. Адным з першых гарадоў, у якім праваслаўная вера пусціла моцныя карані, быў Віцебск. Віцебскі летапіс сведчыць. У 974 годзе Вольга заснавала на межах дзяржавы ў сутоцы рэк Заходняя Дзвіна і Відзьба горад. Яна пабудавала ў ім дзве царквы – святога Міхаіла і Дабравешчання. У пачатку 12 стагоддзя віцебская зямля выдзелілася ў самастойнае княства. Пачалася барацьба за горад, які займаў важнае стратэгічнае значэнне на шляху з варагаў у грэкі. У розныя гады горадам валодалі іншаземныя князі. Горад неаднаразова быў зруйнаваны і спалены дашчэнту. Але дзякуючы мужнасці яго жыхароў паўставаў з руін і папялішчаў. Свой герб Віцебск атрымаў у 1597 годзе ад караля Сігізмунда III. У ім спалучаліся рэлігійная і абарончая сімволіка, якая адлюстроўвала багатую на падзеі драматычную гісторыю старажытнага горада.